Навуковая рада Киевского национального университета імя Тараса Шаўчэнкі пазбавіла Лукашэнку звання анаровага доктара. Падобная захада ў гэтай навучальнай установе была прынятая ўпершыню ў гісторыі. Не хочуць бачыць Лукашэнку, ягоных памагатых і ў Італіі. Там ужо некалькі месяцаў не наважваюцца акрэдытоўваць у якасці амбасадара Беларусі вернага дыктатару прапагандыста, прэсавага сакратара Міністэрства замежных спраў Анатолія Глаза, вядомага сваімі зняважлівымі, агрэсіўнымі і здзеклівымі выказваннямі на адрас еўрапейскіх краінаў. Спадар Глаз бачыць хібы ўсіх дэмакратычных краінаў свету, а вось бервяно ў сваім глазу усё ж заўважаць не спрабуе такая шматвектарная палітыка. А экс-міліцыянта Дмітрая Кулакоўскага адправілі адбываць пакаранне на хімію адразу пасля адбыцця сутак. Мужчыну этапавалі ў папраўчую установу апошні дзень адбыцця адміністратыўнага пакарання на 2 гады. Студыя Белсат, Віталь Бабін. Цягам гадзіны кажам пра галоўнае. Застаньцеся з намі. Призываю Чешскую Республику занять последовательную позицию против незаконного режима. Как только добро восторжествует, все факты совершения зла будут расследованы и им будет дана правовая оценка в рамках законодательства. Но мы убеждены, что страна уже сейчас должна знать этих героев в лицо. Атрымаецца бадзёра, яна посміхаецца, яна цвёрда ўпэўнена ў тым, што яна робіць, яна не здалася, яна захоўвае пазітыўны настрой. Зараз мы бачым мэтанакіраваныя дзеянні ўлады, каб газета не даходзіла да чытачоў, каб не даходзіла да чытачоў альтэрнатыўная інфармацыя ў друкаваным выглядзе. Гэта на іх сумленні, бо мы прыносілі хоць і невялікі, але даход да пошце, калі ён нам не трэба, не трэба. А мы пераносімся на Падляшша у Польшчы. Сёння тут прэзідэнт краіны Анджэй Дуда сустракаецца з беларускай меншасцю ды іерархамі польскай праваслаўнай царквы. Мэта візіту прадэманстраваць, што беларусы ў Польшчы маюць поўныя правы і магчымасці рэалізацыі культурных і сацыяльных памкненняў у адрозненне ад польскай меншасці ў Беларусі. З намі на сувязі наш журналіст Ігар Кулей. Ігар, вітаю, якія падрабязнасці візіту, што адметнага? Віталій, вітаю, добрый вечар, а таксама добрый вечар, шановныя нашы гледачы. Знаходзімся зараз, не ведаю, ці бачна мяне, але ў вёсцы Заляшаны, гэта на Падляшшы, як ты ўжо правільна узгадаў. Гэта тая вёска, дзе ў 46-м годзе польскі атрад выклятых жаўнераў забіў праваслаўных беларусаў. 16 асобаў тады загінулі, і вось помнік ім стаіць якраз за маімі плячыма. І сёння польскі прэзідэнт Анджэй Дуда здзейсніў гістарычны візіт сюды, усклаў вянок, вось ягоныя ружы, не ведаю, ці бачна, знаходзяцца за маімі плечымі. Гэты вянок ніколі дагэтуль польскі лідар краіны не ажыццяўляў візіты сюды, не маліўся на гэтым месцы, не размаўляў. Некалькі гадоў таму тут сустракаўся, прыязджаў сюды тады ў ранзе прэм'ер-міністра Беларусі Міхаіл Мясніковіч, але польскай дэлегацыі тады разам з ім высокапастаўленай не было. І вось некалькі гадоў пазней, калі Беларусь знаходзіцца ў аб'ектываў і ўсіх польскіх медыяў з прычыны таго, што яшчэ некалькі дзён таму тут была Святлана Ціхановская, якая таксама сустрэлася з польскім прэзідэнтам, а таксама Беларусь знаходзіцца ў аб'ектывах усяго свету, таму што справа вось з пасадкай самалёта з Романам Пратасевічам і ягоным затрыманнем зноў вярнула Беларусь на павестку, на першыя поласы ўсіх газетаў, а таксама медыяў у свеце. Польскі прэзідэнт вырашыў здзейсніць гэты візіт. Пачаў ён яго сёння з святой гары Грабарка. Гэта месца, дзе самае галоўнае месца для палякаў праваслаўнага веравызнання. Там ён сустрэўся з мітрапалітам праваслаўным, які ў Польшы галоўны з'яўляецца галавой праваслаўнай царквы Савай. Пазней яны накіраваліся сюды ў Заляшаным, разам тут пастаялі, памаліліся, усклалі гэты венок, пасля чаго рушылі ў Бельск Падляшскі, што знаходзіцца таксама недалёка адсюль, усяго ў 15 кіламетрах. Там наведалі прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда наведаў беларускамоўны ліцэй, дзе вучацца дзеці, навучаюцца на беларускай мове. Тое, што, як таксама ты ўжо ўзгадываў,
у Беларусі даволі цяжка сабе ўявіць. Мы ведаем пра праблемы польскай меншасці, і палякам сёння вельмі складана ў Беларусі навучацца на польскай мове, а тут вось адбыўся гэты візіт, вялікі ліцэй, мы таксама сёння там былі. Пасля чаго адбылася сустрэча з прадстаўнікамі беларускай меншасці. Што там было, мы не ведаем, таму што прэзідэнт Дуда спачатку зрабіў сваю прамову перад прэсай, дзе ён казаў пра еднасць, пра тое, што Польшча гэта шматкультурная і шматнародная краіна, і ніякія гістарычныя культурныя розніцы не могуць дапусціць да таго, каб людзей пасварылі, і таксама узгадваў пра тое, што ёсць сілы, якія спрабуюць пасварыць народы паміж сабой, але гэтага не павінна адбыцца. Пасля гэтай кароткай заявы, на жаль, журналістам не было магчымасці ніякія пытанні задаць спадару прэзідэнту. Ён накіраваўся на гэтую сустрэчу з беларускай меншасцю. Сярод удзельнікаў мы пабачылі спадара Еўгена Вафу, а таксама прафесара Латышонка. Я думаю, што неўзабаве таксама паспрабуем з імі звязацца і даведацца, пра што ж была гэтая размова. Паколькі яна адбылася толькі гадзіну таму, а мы накіраваліся сюды ў Заляшаны, у нас не было магчымасці паразмаўляць з прадстаўнікамі беларускай меншасці. Віталь? Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці, Ігар. Ігар Кулей, карэспондэнт Белсату з польскіх Заляшанаў з Падляшша, быў з намі на тэлефоннай сувязі. Падчас візіту на Падляшша прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда заклікаў да салідарнасці з Беларусю і еднасці, а таксама выказаў жаданне засыпаць гістарычныя падзелы. Jest to dla mnie tym bardziej ważne, że jak Państwo wiecie, w piątek... Для мяне гэтак жа важна, як і ім. Сустрэча, якая адбылася ў мінулую пятніцу са спадарнёю Святланаю Ціхановскай з прадстаўніцамі польскай меншасці ў Беларусі, якія ў гэты час у Варшаве. Мы размаўлялі пра сітуацыю ў Беларусі, пра тое, чаго можна чакаць сёння з нашага боку мяжы. Мы таксама будзем размаўляць пра гэта і з прадстаўнікамі беларускай меншасці ў Польшчы. На жаль, шмат чаго робіцца для таго, каб пасварыць нашыя народы, але ж мы усе грамадзяне адной краіны. Вельмі хацеў бы, каб мы не дапусцілі гэтай сітуацыі. Шукаюцца розныя магчымасці пасварыць нас, хаця б на гістарычным фоне. Я лічу, што вялікае заданне прэзідэнта рэспублікі супрацьстаяць такім спробам. Пэўныя рэчы паказваць, пэўныя рэчы называць сваім імем, але перадусім быць. Быць, паказваючы адзінства, быць, паказваючы супольнасць, быць, паказваючы шацунак і аддаючы гэтай шацунак. Wielkim zadaniem prezydenta Rzeczypospolitej, aby przeciwdziałać tego typu próbom, aby pewne rzeczy pokazywać, pewne rzeczy nazywać po imieniu, ale przede wszystkim być. А цяпер Прага. Святлана Ціхановская скіравалася з афіцыйным візітам у Чэхію, дзе сустракаецца з найвышэйшым кіраўніцтвам краіны, у тым ліку з прэзідэнтам, прэм'ер-міністра. На месцы працуе наш журналіст Вітаўт Цівчык. Вітаўт, вітаю цябе. Калі ласка, табе слова, якія падрабязнасці сённяшняга візіту? Прывітанне, Віталь, прывітанне, студыя, прывітанне, шаноўныя тэлегледачы. Проста зараз за маёй спінай сотні беларусаў, якія шчыльна абступілі Святлану Ціхановскую, так што ажно амаль не прабіцца да беларускага палітыка. Сустрэча з беларускай дыяспорай праходзіць каля помніка Францішку Скарыне на Градчанах. І гэта не выпадкова, таму што, як ведаем, Францішак Скарына менавіта тут выдаваў сваю беларускую біблію, і менавіта тут працаваў таксама каралеўскім садоўнікам у каралеўскіх садах. Святлана Ціхановская прыехала на запрашэнне Сенату Чэхіі, і ўжо сёння яна сустрэлася са старшынём верхняй палаты чэшскага парламенту, спадаром Мілашам Выстрачылам, і ён сказаў, што Святлана Ціхановская прывітаў яе як прэзідэнта электа, то бок ён прызнаў, што яна выбраны прэзідэнт Рэспублікі Беларусь. У сваю чаргу Святлана Ціхановская таксама распавяла пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Нагадала, што рэжым Лукашэнкі з'яўляецца тэрарыстычным. Безумоўна, узгадала выпадак з выкраданнем самалёту Ryanair. Чуеце, спадарства, што зараз адбываецца за мою спіну, як скандуюць «Жыве Беларусь». Але адначасова Святлана Ціхановская таксама падкрэслівала, што не варта разглядаць гэты выпадак у адарванні ад усяго, што робіцца ў Беларусі, таму што ў Беларусі робіцца жах, у Беларусі робяцца сталінскія рэпрэсіі. Узгадала таксама Святлана Ціхановская пра смерць дзіўную палітвязня Вітольда Ашурка, калі выступала разам са старшынём Сенату. Таксама вельмі шмат увагі тут было прысвечана і Раману Пратасевічу, і таксама Ігору Лосіку, бо яны былі ў свой час стыпендыстамі праграмы Вацлава Гаула, жылі нейкі час у Празе, таму тут пра іх таксама ведаюць. Святлана Ціхановская сярод іншага сустрэлася сёння з удавой
чэшскага прэзідэнта Вацлава Гаўла. Варта нагадаць, што гэта быў прэзідэнт, які быў палітвязнем. Ён 5 гадоў адседзеў у турме, а потым быў абраны за прэзідэнта спачатку Чэхаславаччыны, а потым Чэхіі. І менавіта Чэхія прайшла свой шлях, мае таксама досвед змагання за свабоду. Назаўтра запланаваная сустрэча з прэзідэнтам Чэшскай Рэспублікі Мілошам Зэманам, а таксама прэм'ер-міністрам Андрэем Бабішам. Зноў-такі у сераду Святлана Ціханаўская мае выступіць у Сенаце. Менавіта будзе такі вялікі выступ. Святлана Ціханаўская падзякавала Чэхіі за падтрымку Беларусі, падзякавала за тое, што Чэхія прыняла 60 чалавек з Беларусі. Гэта тыя, хто пацярпеў, хто прайшоў праз катаванні, прыніжэнне і значную страту здароўя. Менавіта чэшскі ўрад. Вось была такая праграма Медэвак, якую заініцыявала наша беларуская Крысціна Шаянок. І гэтыя беларусы знаходзяцца цяпер у Чэхіі, знаходзіліся на рэабілітацыі, знайшлі свой прытулак. Тут таксама беларускія лекары. Святлана Ціханаўская кажа, што трэба падтрымліваць беларускую моладзь, што трэба таксама ўводзіць санкцыі далей. Пра гэта сёння гаварылася на выступе ў Сенаце з старшынём Верхняй палаты, пра тое, што павінен быць прыняты як 4-й пакет санкцыяў, гэта таксама потым і 5-й пакет санкцыяў, што трэба ціснуць на Лукашэнку. Таксама вось тут знаходіцца адзін мітынг, тут сотні чалавек. І яшчэ сотні чалавек адначасова цяпер знаходзяцца ў іншым месцы Прагі, на Старамесскай плошчы. Там таксама прыйшлі прадстаўнікі Чэхіі, якія тут жывуць, бо там адбываецца такі канцэрт, такія выступы менавіта ўжо самых чэхаў, якія падтрымліваюць Беларусь. І бачна, што тэма Беларусі цяпер вельмі на слыху менавіта тут, у Чэхіі. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Вітаўт Сіўчык, наш корэспандэнт, быў са сталіцы Чэхіі, з Прагі. Спадарства, а ўжо 9 чэрвеня Святлана Ціханаўская выступіць на слуханнях у камітэце міжнародных адносінаў Сенату ЗША. Падчас гэтай онлайн-сустрэчы дэмакратычная лідарка распавядзе пра апошнія парушэнні правоў беларусаў і, канешне ж, пра палітвязняў, якіх на сёння налічваецца ўжо 471 асоба. Адзін з такіх палізняволеных, Павел Севярынец, асуджаны на 7 гадоў зняволення, роўна год застаецца за кратамі. Сёння ініцыятыва Байпола апублічыла імёны тых, хто непасрэдна кіраваў і ажыццяўляў затрыманне палітыка. Згодна інфармацыі ініцыятывы былых сілавікоў, Севярынца затрымлівалі байцы 15-го ўзводу 5-й аператыўнай групы АМАП, якімі кіраваў майор Максім Р. Як адбывалася тое затрыманне? Як жыла сям'я палітыка цэлы год без яго? Глядзіце ў нашым наступным відэа. Атрымалася так, што мы сталі відавочцамі ягонага затрымання з Францішкам, таму што ён в той дзень удзельнічаў на Камароўцы в пікеце па збору подпісаў законным. Мы цудоўна разумеем, што выбараў няма, але кожны з нас можа такім чынам, стоячы ў чарзе, ці паставіўшы подпіс, падтрымаць Сергея Ціханаўскага і іншых затрыманых. Быў такі нават радасны момант, таму што, па-першае, шмат людзей вельмі праводзіла. Па-другое, ўжо было адчуванне, што вот ён даехаў, яго не затрымалі, значыць, зараз мы пойдзем дадому і сёння ён будзе з намі яшчэ. Але дзесьці на падыходзе дадому я так убачыла, што пару хлопчыкаў такіх в кепачках далучыліся там да натоўпу людзей, які яго праводзіў, а потом было, як у амерыканскіх фільмах. Мы, па праўдзе кажучы, так яго чакалі з гэтага адміністрацыйнага 75 сутак ягоных на крэсце, на гэтай катоўні, што я згубіла дзесьці адчуванне, у якой краіне я жыву, і я сапраўды верыла, што ён выйдзе, што яго вызваліць. Все это било по нервах, это было, конечно, вельмі так цяжка перажываць, і калі ўжо яго не выпускаюць, стало зразумела, што наўрад ці выпусцяць. За суткі да меркаванага вызвалення патэлефанаваў там нейкі следчы адзін і сказаў, што ён затрыманы на 72 гадзіны, таму што супраць яго будзе крымінальная справа распачатая. Яму нават не дазволілі выйсці хаця б на дзень, эти 72 гадзіны хаця б пабачыцца. 75 сутак, якія Паша правёў на Акрэсціна. Ніводнага ліста, ні тэлеграмы, якія слала кожны тыдзень, ні я, ні ад волечкі, ні ад мяне ён не атрымаў. Першыя лісты сталі прыходзіць ужо з Валадаркі. Ён піша, чым ён займаецца, у яго шмат пытанняў заўсёды, як вы, таму што ён клапоціцца, он перажывае, ці хапае вам пенсіі. Проста атрымліваеш ліст, і мы ўжо, я гатова з імі спаць, як дзіця з лялькай, таму што столькі цепла і столькі да сэрца прыгарнеш,
Ужо бывае і паплачаш. Настрой бадзёры, здароўе ў норме. Дзень майго вызвалення ўжо напісаны на небе, таму наконт гэтага ў сэрцы супакой. Ну, у маці больш сентиментальнасці такой. Но у нас, я б сказаў, больш романтызму ці што. Ну, як магу, конечно, я яго падтрымліваю. У тым ліку, а ён мяне яшчэ і больш падтрымлівае. Таму што мне вельмі прыемна, што вырас такі сын, які не здаецца абставінам, які стаіць у правдзе. Я яму так і пішу, што будзем стаяць у правдзе. Ну, атрымліваецца, што мы сапраўды пабачыліся з ім першы раз амаль за год, вось на гэтым судзе, нават не на судзе, а на вынесенні прысуду ўжо. Вось, ну і там ён, канешне, быў вельмі бадзёры, вельмі моцны, прыгожы, такі ўпэўнены. Беларусь будзе вольнай. Верым, можа! Верым нас, можа! Верым, можа! Яму вынеслі прысуд у 7 год, хоць все яго дзеянні былі, я падкрэслю, абсалютна мірнымі і за рамкі канстытуцыйных праў ніякіх яны не выходзілі. Ён узяў ад гэтага суда ўсё, што мог. Хоць ён ведаў, што яму за гэта пасля пагражае, ён пасля в адстойніку, па-мойму, дзень яго трымалі за гэту вольнасць ягоную. Вось. Ну, у мяне, апроч як захаплення, ён не выклікае, ніякіх пачуццяў не выклікае, таму што за год быцця ў турме пад ціскам пастаянным, там проста пад катаваннямі на гэтым акрэсціны, ён нідзе не стаў там нейкім менш смелым, альбо менш упэўненым, альбо там стаў бы якім-небудзь абачлівым там ці ціхім. Наша жыццё круціцца зараз вакол таго, як падтрымаць Паўла. Таму што калі да сустрэчы я была такая больш спакойная, мяне ўсё-такі ягоныя лісты так супакойвалі, я сапраўды верыла, што там ўсё нармальна, ён ўсё трымаецца, ўсё цудоўна. То пасля сустрэчы я такая больш трывожная выйшла, таму што бачна, што яму трэба падтрымка, трэба рабіць усё, што ад цябе залежыць, каб у Францішка не было кепскіх успамінаў пасля гэтага часу. Я нават часам так абстрагуюся і спрабую глядзець на ягонае жыццё і думаць, што ён пасля будзе памятаць і неяк это накіроўваць, каб ўсё-ткі это не адбілася на ім вельмі моцна. Там не надрывацца самой дзесьці, тлумачыць яму ўсё, што адбываецца, прагаворваць. Каханне-то за гэты час нікуды не знікае, яно дзесьці наадварот умацоўваецца і праз гэта умацоўваюцца і стасункі. Хоць ёсць таксама такое адчуванне, што дзесьці мы рознымі жыццямі жывем, вось там, што Паша змагаецца там з тым, што ён мае, я змагаюся тут. Яшчэ грамчэй! Супер! Давай 5. Опа! Факталагічна вот это надолго, а па веры, па сэрцу я ведаю, што не. Што не. Але тым не менш нейкі час яшчэ прыйдзецца пацярпець. Глыбей перажыванні, так сказаць, таму што лютасць і жорсткасць нарастаюць. Таму вось з гэтага пункту гледжання год быў вельмі няпросты. Зараз самае галоўнае, што мяне палохае, это проста ён сам і тое, каб ён жывым выйшаў з гэтай турмы. Таму што дайшло да такога, што Павел падкрэслівае адвакату, што ён здаровы, у яго ніякіх сур'ёзных праблем няма са здароўем і няма ніякіх суіцыдальных думак. Ну, вось такім чынам да такога дайшло, што ён павінен пад гэтым жыць. Хоць это не галосна, але это такі страх і ціск, які пастаянна з табой. Завяршыўся чэмпіянат свету па хакею, перамагла на ім зборная Канады, з чым мы і віншуем. А вось зборная Беларусі праляцела як Белавія над пустым беларускім небам. Што ж яшчэ адбылося ў свеце спорту, ўжо зараз даведаемся ад Алеся Бразенкі. Алесь, прывітанне. Вітаю, навінаў шмат, на жаль, не ўсе пазітыўныя. Будзем пачынаць. Пачынаем. У найбліжэйшую пятніцу матчам зборных Турэччыны ды Італіі распачнецца футбольны чэмпіянат Еўропы. Турнір мусіў адбыцца яшчэ летась, аднак праз пандэмію каранавіруса яго перанеслі на гэты год. Каго лічаць фаварытам букмекеры і чаго чакаць ад зборных нашых суседзяў? Пра гэта пойдзе гаворка ў наступным сюжэце. 5 гадоў таму тытул наймацнейшай зборнай кантыненту здабыла Партугалія. Але ў тое, што сёлета Крыштіану Раналду і кампанія яго абароняць, верыць мала хто. Букмекеры даюць на перамогу партугальцаў каэфіцыент 8,5. А ў топ-5 паводле версіі букмекераў трапілі дзейныя чэмпіёны свету французы, а таксама Англія, Бельгія, Нямецчына ды Іспанія.
Дарэчы, Францыя, Партугалія і Нямецчына выступяць у адным квартэце F. Можа здарыцца так, што ўсе тры краіны трапяць у плэй-офф, бо найлепшыя каманды з тых, што занялі трэція прыступкі, таксама выйдуць з групы. Гэта дакладна група смерці. У гэтай групе ўсе каманды мусяць перайсці межы сваіх магчымасцяў, каб мець шанец трапіць у плэй-офф. Але, мяркую, кожны матч у гэтай групе будзе сапраўдным футбольным святам. З нашых суседзяў на Еўра-2020 выступяць Польшча, Расія і Украіна. Прычым шансы жоўта-блакітных букмекеры ацэньваюць найлепш, ставячы каманду Андрэя Шаўчэнкі на 11-ю прыступку ў рэйтынгу каэфіцыентаў, у той час як палякі з расейцамі 14-тыя і 15-тыя. Для нас важна, каб футбалісты-лідары былі ў добрай форме. Узровень поспеху нацыянальнай зборнай будзе залежыць перш за ўсё ад гэтага. Наймацнейшым апанентам для Украіны на групавым этапе стане каманда Нідерландаў. Для расейцаў зборная Бельгіі. Палякам жа
Минус 2 миллиарда рублей за 4 месяца. Павялічваецца дэфіцыт бюджэту Беларусі. Распачынаем аб'ектыў з навінамі па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. На пачатку анонс. Я призываю Чешскую Республику занять последовательную позицию против незаконного режима. Визит Светланы Тихановской у Чехию. Тое, што просяць беларусы, і, я думаю, справядліва, заключаецца ў тым, каб еўразвяз і дэмакратычныя краіны дзеялі супольна ў гэтым пытанні. Надышлі найгоршыя часы для новага часу. Міністр інфармацыі трэці раз адмаўляе нам у распаўсюдзе. Магчыма, яна не любіць беларускую мову. Магчыма, яна не любіць нармальную, удумлівую, сур'ёзную газету. Не ведаю, можа, яна проста не разумее пра тое, пра што мы пішам. Даць адпор бандыту гонар і абавязак грамадзяніна, заявіла Паліна Шарэнда-Панасюк, якую судзяць за абразу прэзідэнта і міліцыянтаў. Паліна трымаецца бадзёра, яна пасміхаецца, яна цвёрда ўпэўнена ў тым, што яна робіць, яна не здалася. Распачаўся 4-дзённы візіт Светланы Тихановскай у Чэхію. У плане прыём у прэзідэнта, прэм'ера, міністраў, візіт у парламент. Сёння яна пабачылася са старшынём Сенату Мілашам Выстрычылам, уласна па запрашэнні якога і прыехала ў Прагу. Пасля сустрэчы з палітыкам, які называе Тихановскую сапраўдным абраным прэзідэнтам Беларусі, адбылася прэс-канферэнцыя. Я призываю Чешскую Республику занять последовательную позицию против незаконного режима. Я призываю к немедленному принятию 4-го пакета экономических санкций и 5-го против пособников режима и компаний, которые его поддерживают, а также остановить сотрудничество с теми госкомпаниями, которые репрессируют рабочих. Я призываю исключить Беларусь из Интерпола и провести международное расследование. Я также прошу поддержать белорусское гражданское сообщество, репрессированных, журналистов и СМИ, докторов. Я прошу поддержать деятелей культуры, студентов, медиа-инициативы, блогеров, YouTube и телеграм-каналы. Я перакананы, і мы перакананыя. Тое, што просяць беларусы, і, я думаю, справядліва, заключаецца ў тым, каб еўразвяз і дэмакратычныя краіны дзеялі супольна ў гэтым пытанні. Бо толькі такім чынам 4-й і, магчыма, 5-й пакет санкцыяў будзе эфектыўным. Над нами нависает сейчас угроза потери независимости, но мы заявляем, что белорусы готовы будут отстаивать эту независимость. Мы отдельная от России страна, мы отдельный народ со своей культурой, со своим языком. И то, что Лукашенко столько лет вел такую внешнюю политику, что как построил стену, можно сказать, между Европой и Беларусью, и у него довольно тесные отношения с Кремлем. Это была его политика. Якія яшчэ адбыліся сёння сустрэчы і што плануецца на наступныя дні, мы запытаем нашага карэспандэнта ў Чэхіі Вітаўта Сіўчыка. Вітаю, Вітаўце, табе слова. Прывітанне, Вольга, прывітанне, шаноўныя тэлегледачы. Літаральна яшчэ паўгадзіны таму вось тут ля помніка Францішку Скарыня ў Празе былі сотні беларусаў, якія віталі Светлану Тихановскую, вельмі горача віталі і з ёй размаўлялі. Апроч гэтага Светлана Тихановская сёння выступала яшчэ в адным месцы ў цэнтры гораду на Старамесцкай плошчы, дзе таксама сотні чалавек, і там не толькі беларусы, але таксама, можа, нават і пераважна чэхі віталі яе як лідара беларускага народу. Светлана Тихановская таксама сёння сустракалася адмыслова з тымі людзьмі, якія пацярпелі, перажылі катаванні. А тут чэшскі ўрад па праграме Медвевак, менавіта гэта праграма была ініцыяваная беларускай Крысцінай Шэнок, прыехалі сюды, атрымалі тут рэабілітацыю і проста могуць пачаць тут нармальнае новае жыццё пасля ўсіх катаванняў. Заўтра Светлана Тихановская сустрэнецца з прэзідэнтам Чэхіі Мілашам Зэманам, а таксама прэм'ер-міністрам Андрэем Бабішам. Так як вы чулі, спадарства, была гаворка пра 4-й і 5-й пакет санкцыяў, вельмі шмат гаварылі так
таксама пра Рамана Пратасевіча. Ён, як і Ігор Лосік, былі ў свой час стыпендыятамі праграмы Вацлава Гаўла і таксама тут жылі нейкі час, працавалі ў Празе, таму тут іх ведаюць. Таксама сёння Святлана Ціханаўская сустракалася з удавой Вацлава Гаўла. Нагадаю, гэта прэзідэнт Чэхіі, які раней быў палітвязнем, 5 гадоў адседзеў у турме, а потым стаў кіраўніком краіны. Таму Чэхія мае вось свой такі досвед барацьбы за свабоду. І Чэхі лепей, можа, за іншыя народы разумеюць, што адбываецца ў нашай краіне. Вітаў, дзякуем табе за гэтую размову, за тое, што нам усё распавёў. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда наведаў Падляшша, дзе сустрэўся з прадстаўнікамі беларускай меншасці і ў вёсцы Заляшана ушанаваў памяць забітых у 1946 годзе беларусаў. Chciałbym bardzo, żebyśmy do tej sytuacji nie dopuścili. Вельмі хацеў бы, каб мы не дапусцілі гэтай сітуацыі. Шукаюцца розныя магчымасці пасварыць нас, хаця б на гістарычным фоне. Я лічу, што вялікае заданне прэзідэнта рэспублікі супрацьстаяць такім спробам. Пэўныя рэчы паказваць, пэўныя рэчы называць сваім імем, але перадусім быць. Быць, паказваючы адзінства, быць, паказваючы супольнасць, быць, паказваючы шацунак і аддаючы гэтай шацунак. З беларусамі Анджэй Дуда сустрэўся ў беларускім ліцэі імя Браніслава Тарашкевіча ў Бельску-Падляскім. Перад гэтым прэзідэнт памаліўся за беларускі народ, калі ушановаў памяць 79 ахвяраў Рамуальда Райса на мянушку Буры. Ягоныя партызаны ў 46 годзе спалілі 5 вёсак на тэрыторыі ўсходняй Польшчы, дзе жылі праваслаўныя беларусы. Атрад Бурага ўваходзіў у фармаванні, якія пасля вайны змагаліся з камуністамі. Такіх партызанаў называлі выклятымі жаўнерамі, але атрад Рамуальда Райса ў сваіх рэйтах забіваў мірнае насельніцтва, у тым ліку дзяцей. Інстытут нацыянальнай памяці сцвердзіў, што спаленне вёсак мае прыкметы генацыду. На фоне падтрымання беларусаў прэзідэнтам Польшчы Лукашенко падпісаў указ пра новае свята Дзень народнага адзінства. Дата 17 верасня. У гэты дзень у 1939 годзе заходняя Беларусь увайшла ў склад БССР. Тады адбыўся падзел Польшчы між савецкімі ўладамі і гітлераўскаю Нямецчынай. Роўна год за кратамі палітык Павел Севярынец. 6 гадоў калоніі пагражае адной з самых моцных жанчын Беларусі Паліне Шарэндзе-Панасюк. Яе вінавацяць у абразе прэзідэнта і сілавікоў. У справе праходзяць адразу 7 пацярпелых міліцыянтаў. Яны патрабуюць ад маці 2 дзяцей кампенсацый па 1500 рублёў кожнаму. На сённяшнім паседжанні Паліна назвала суд сталінскую тройкай і цыркам. Пры рэпрэсіі Ірына Дарафейчук. Сёння спаўняецца год, як за кратамі ўтрымліваецца палітычны вязень Павел Севярынец. Пасля 75 сотняў адміністратыўнага арышту яму выставілі абвінавачанне ў арганізацыі масавых беспарадкаў, а 2 тыдні таму пакаралі 7 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму. Настрой бадзёры, здароўе ў норме. Дзень майго вызвалення ўжо напісаны на небе, таму наконт гэтага ў сэрцы супакой. Ініцыятыва «Байпол» раскрыла імёны і дэталі некаторых выпадкаў паслявыбарчага гвалту ў Менску і, між іншага, распавяла, хто год таму затрымліваў Паўла Северынца. Нами установлено, что задержание Павла Северинца производили сотрудники 15-го взвода 5-й оперативной роты ОМОН ГУВД Мингрусполкома под руководством командира, майора милиции Русановича Максима Ивановича. Новыя пакаранні як для актывістаў, гэтак і для журналістаў працягваюць дадавацца штодня. 870 рублёў штрафу за рыхтаванне матэрыялу для нашага тэлеканалу. Такое пакаранне прызначыў Ігор Клімовіч у суде Пінску журналісту-фрылансеру Віктору Ярашуку. 15 хвилин и все. Выступил сведка, подтвердив, что это я брал у него интервью. И все, одразу был вырок. После кожного суда з'являються люди, які підходять, виказують своє спочивання, свою підтримку. Це вельми приємно. Ну, а як будуть жити люди, які це все зробили, ну, хай це буде їх сумління. Ім жити потім серед нас. У Бабруйску завяршыўся суд у крымінальнай справе за падпал табакеркі. Вынік – вялікія тэрміны калоніі ўзмоцненага рэжыму для 3 фігурантаў і 2 гады хіміі для 4-га. 4 бабруйцаў суддзя Дмітрый Крынжыеўскі прызнаў вінаватымі паводле шэрагу артыкулаў: падпал тытунёвага кіёску, блакаванне руху чыгункі, пашкоджанне машыны міліцыянта, фарбаванне, а менавіта нанясенне чырвоных палосаў на прыпынкі. Віну абвінавачаныя прызналі часткова і патлумачылі свае дзеянні выражэннем пратэсту супраць затрыманняў і катаванняў удзельнікаў мірных пратэстаў. Не верю, что сейчас кто-то что-то будет прям разбираться так. Поступают им свыше какие-то
указания, и они дают столько. Я не считаю, что они настолько наделали дел. Ну, не считаю я, что это за это давать 70. Это за убийство меньше дают. У Берасці пачаўся суд над актывісткаю Паліною Шарэндай Панасюк. У судовую залу трапілі не ўсе ахвотныя. Паліна трымаецца бадзёра, яна посміхаецца, яна цвёрда ўпэўнена ў тым, што яна робіць, яна не здалася, яна захоўвае пазітыўны настрой. І гэта добра. Мы былі рады дуже моцна яе пабачыць, упэўніцца, што з ёй усё добра, прынамсі знешне. Паліну Шарэнду Панасюк ужо паўгода ўтрымліваюць у СІЗА, а ейнага мужа, які застаўся з 2 непаўнагадовымі дзецьмі, змясцілі пад хатні арышт. Паліну вінавацяць у абразе прэзідэнта, абразе прадстаўнікоў улады і ў гвалце над супрацоўнікамі органаў унутраных справаў. Працэс у судзе Маскоўскага раёну Берасця вядзе Яўген Брэган. Пацярпелыя даюць паказанні змененымі галасамі. Некаторыя з іх запатрабавалі маральнай кампенсацыі за абразу. У будынку Ленінскага суда Менску пачаўся разгляд крымінальнай справы, дзе фігуруюць 12 чалавек. Не ўсе яны нават знаёмыя паміж сабою. І амаль усіх іх праваабаронцы ўжо прызналі палітвязнямі. Обвиняют, насколько сейчас, со слов жены, в организации каких-то якобы поджогов и участия в каких-то массовых беспорядках. Ну, то есть я, насколько знаю этого человека, уверен, что он мог делать только добрые поступки. На паседжанне пусцілі ўсяго 2 десяткі чалавек, абгрунтаваўшы забарону, цытата, малой змяшчальнасцю залы. Ірына Дарафейчук, Белсат. Змрочныя часы адбіліся і на газеце «Новы час». Белпошта выключыла выданне з падпіскі на другое паўгоддзя. Мы зможам яе чытаць у інтэрнэце, але для палітычных вязняў «Новы час» быў адзінаю незалежную газетаю, з якой яны даведваліся, што адбываецца ў краіне. Што будзе з тымі чытачамі, якія падпісаліся на газету да канца года, высвятляў Ігор Станкевіч. Пра тое, што падпісацца на газету «Новы час» больш немагчыма, у рэдакцыю выдання чытачы сталі паведамляць яшчэ ў пятніцу. На інтэрнэт-старонцы Белпошты з'явілася паведамленне. Падпіска на другое паўгоддзе на друкаваную версію газеты закрытая. У лісце галоўнаму рэдактару кіраўніца Белпошты Святлана Юркевіч тлумачыць, разрыў дамовы пра распаўсюд, падпісанай яшчэ ў 2018 годзе, звязаны з публікацыямі, якія супярэчаць заканадаўству аб СМІ. Рэакцыя Белпошты была для нас трохі дзіўнай, бо, па-першае, гэта пералік гэтых артыкулаў і тых прэтэнзій, гэта пералік таго, што было напісана ў папярэджанні Генпракуратуры. Гэта ўсяго толькі папярэджанне галоўнаму рэдактару да выдання наўпростага значэння гэта не мае. Белпошта абяцае вярнуць падпісчыкам аплату за другое паўгоддзе. Раней газету выкінулі з шапікаў Белсаюздруку. Цяпер рэдакцыя плануе засяродзіцца на аднаўленні ўласнай сеткі распаўсюду. Аднак чытаць газету за кратамі будзе немагчыма. Сёння каля 440 палітычных вязняў атрымоўваюць «Новы час». Хочу падкрэсліць, у ліпені, у чэрвені газета па-ранейшаму будзе прыходзіць да нашых падпісчыкаў, у тым ліку і да тых вязняў, якія зараз у турмах. З праблемамі друку ды распаўсюду раней сутыкнуліся і іншыя незалежныя грамадска-палітычныя выданні. Колькасць незалежных выданняў у Беларусі вельмі невялікая, грамадска-палітычных выданняў я маю на ўвазе, крыху больш за 2 десятка, магчыма. І са жніўня мінулага года ўжо амаль усе незалежныя цэнтральныя выданні не могуць дайсці да чытача і ўжо сутыкнуліся з такімі праблемамі і рэгіянальныя, некалькі рэгіянальных выданняў. А як вы ставіцеся да выключэння незалежных выданняў з распаўсюду? Как и ко всему остальному, что творит русское государство. А я считаю, что вообще вся корреспонденция должна быть доступна. Любая, как бы она ни была. Люди должны читать любую корреспонденцию. Хорошая, плохая. Мы должны знать, в каком обществе мы живем. Должна быть независимая пресса у нас в стране, независимое телевидение, каналы, которые не подчиняются государству. Ціск зазнаюць не толькі незалежныя выданні, але і журналісты. У турме застаецца журналіст «Новага часу» Дзяніс Івашан. Яго затрымалі 12 сакавіка і абвінавацілі ва ўмяшанні ў дзейнасць сілавікоў. Учора Дзяніс адзначыў свой дзень народзінаў. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў, усяго за кратамі 27 незалежных журналістаў. Сярод іх журналісткі Белсату Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева. Ігор Станкевіч, Белсат.
Беларусь першая ў кароткім спісе краінаў, дзе парушаюцца правы рабочых і прафсаюзаў. Такую выснову зрабілі на паседжанні камітэту ў справе нормаў, які працуе ў межах міжнароднай канферэнцыі працы. Наступствы будуць такія, што тыя структуры, у дадзеным выпадку і міжнароднай структуры, кшталту еўрапейскага звязу, кшталту структур, бізнес-структур, якія прымаюць рашэнні аб тым, каб супрацоўнічаць ці не з структурамі бізнесу у Беларусі, напэўна, будуць уносіць свае карэктывы у свае стратэгіі, якія тычацца гэтай дзейнасці. Вынік канферэнцыі будзе 18 чэрвеня. Гэта 109-я сесія міжнароднай канферэнцыі працы. Яна збіраецца раз на год, каб абмеркаваць праблему ў сферы працы, распрацаваць міжнародныя нормы і пракантраляваць іх выкананне. Сёлета ў спісе 19 краінаў. Беларусь трапіла туды, бо ўлады не выконваюць Канвенцыю 87 аб свабодзе аб'яднанняў і абароне права аб'ядноўвацца ў прафсаюзы. Не прытрымліваюцца працоўных стандартаў і рэпрэсуюць працаўнікоў. Беларусь, Гана, Таджикистан і Туркменістан вылучаныя краіны, у якіх парушэнне правоў працоўных дасягнула беспрэцэдэнтных маштабаў. У Нідерландах суд распачаў асноўныя слуханні ў справе пасажырскага Боінга малазійскіх авіяліняў, збітага 7 гадоў таму ў небе над Украінаю зенітную ракетаю «Бук». 4 абвінавачаных, 3 расейцаў і грамадзянін Украіны, які ваяваў за гэтак званую ДНР, у Гаагу не прыехалі. Пра гэта ды іншае ў аглядзе падзей у замежжа Ярослаў Сцешак. 298 белых крэслаў паставілі каля расійскай амбасады ў Амстэрдаме па колькасці забітых пасажыраў і чальцоў экіпажу авіярэйсу з Амстэрдаму ў Куала-Лумпур з кветкамі і партрэтамі загінулых. А судовыя слуханні сёння пачаліся ў амстэрдамскім аэрапорце Схіпгол. Дзеля гэтага там вылучылі адмысловае памяшканне. Большасць ахвяраў грамадзяне Нідерландаў. Я страціла ў гэтай катастрофе нашых дваіх дзяцей і маіх бацькоў. Усе эмоцыі вярнуліся. Гэта робіць цябе напружаным. Мы залежым ад таго, што скажуць суддзі. Галоўныя абвінавачаныя ў датычнасці да збіцця пасажырскага самалёта 3 грамадзяніны Расеі: генерал-майор Сергей Дубінскі, палкоўнік Олег Пулатаў і палкоўнік ФСБ Ігор Гіркін, або Стралкоў, які 7 гадоў таму быў так званым міністрам абароны ДНР, а таксама грамадзянін Украіны Леонід Харченко. Паводле матэрыялаў следства яны спрыялі прыбыццю і каардынавалі дзеянні зенітна-ракетнага комплексу «Бук», прывезенага з расійскай брыгады паветранай абароны пад Курскам. Суд абмяркуе 3 галоўныя пытанні. Ці разбіўся авіярэйс MH17 у выніку атакі ракетаю «Бук»? Ці была ракета «Бук» запушчаная з сельскагаспадарчага поля каля населенага пункту Первомайская? І ці датычныя да гэтага абвінавачаныя? Ніхто з абвінавачаных не прыбыў на працэс. Толькі расійскі палкоўнік Олег Пулатаў, які працаваў у спецслужбах самаабвешчанай ДНР, прадстаўлены адвакатамі. У Крамлі судовы працэс называюць пастаноўкай і заяўляюць, што доказаў віны прарасійскіх сілаў у катастрофе няма. Першы амаль за 20 гадоў новы лек ад хваробы Альцгеймера быў ухвалены ў Злучаных Штатах да выкарыстання, а значыць, яго паступова будуць разглядаць да ўводу ў медычную практыку па ўсім свеце. Адуканумаб уздзейнічае перадусім не на сімптомы хваробы, а на яе прычыну – бялок амілоід, які можа выклікаць дэмэнцыю, калі накопліваецца ў мозгу людзей. Хвароба Альцгеймера выклікае праблемы з памяццю і свядомасцю. Вытворца новага прэпарата – амерыканскі канцэрн «Біоген». Рада Еўразвязу вылучыла 17,5 мільярдаў еўраў на пераход да кліматычна-нейтральнай гаспадаркі. Фонд справядлівага пераходу, зацверджаны сёння ў Брусэлі, будзе вылучаць грошы рэгіёнам у дзяржавах Еўразвязу, якія моцна залежаць ад здабычы выкапнёвага паліва або ад галінаў, якія моцна залежаць ад вугалю, торфу і вуглевадародаў. Сродкі прызначаныя на дыверсіфікацыю гаспадаркі. Яе будуць рабіць больш гнуткай і разнастайнай, а таксама на мадэрнізацыю
электрафікацыю прадпрыемстваў і перанавучанне адмыслоўцаў. Мэта інвестыцыі зрабіць еўрапейскую эканоміку кліматычна нейтральнай да 2050 года. Спакойна, гэта кантраляваны выбух. У брытанскім Стэфардшыры у горадзе Руджлі знеслі апошнюю частку зачыненай вугальнай электрастанцыі, 117-метровыя бетонныя градзірні, якія былі часткай пейзажу больш за паўстагоддзя. Гэта адзін з этапаў комплекснай рэканструкцыі рэгіёну. Вялікая Брытанія некалькі гадоў таму зачыніла апошнюю вугальную шахту. Здабыча закрытым спосабам аказалася проста невыгаднаю. Яраслаў Сцешык, Белсад. Ужо заўтра апоўдні распачнецца блакаванне дарогі на мяжы Польшчы і Беларусі. Галоўнае патрабаванне пратэстоўцаў – адкрыць наземныя пункты пропуску для грамадзянаў нашай краіны. Падобна, што акцыя ўжо пачынае ўплываць. Міністэрства аховы здароўя выступіла з прапановай адкрыць наземную мяжу Беларусі. Ну што ж, чакаем добрых навінаў. На гэтым развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага лепшага.